Адно з самых распаўсюджаных уяўленняў сярод хлопчыкаў усіх узростаў гучыць як «Калі адпусціць бараду, то ты будзеш паспяховым заляцальнікам да дзяўчат». Мужчина с бородой лепш, чем юнак без бороды. Именно так думают многие девушки. Глядя на мужчину с бородой, они в первую очередь видят в нем идеального любовника. Биологическое влечение женщине к мужчине. Не ведаю, што пакладзена ў падмурак гэтага міта. Ці то жаданне спадабацца жанчынам, ці то нейкія прымітыўныя параўнанні з драпежнікамі з сямейства каціных. Это то же самое, что наблюдается у львов. Природа, происхождение данной растительности на лице абсолютно та же самая. Але дакладна тое, што пытанне пра бараду і зносіны з іншымі людзьмі ёсць адным з самых балючых і дзіўных пытанняў эвалюцыйнай біялогіі. Якія функцыі выконвае валоссе на нашым твару? У двух мінулых відэа мы разглядзелі эндакрынныя механізмы рэгуляцыі росту валосся, нашу генетыку, агульную біялогію барады і паразмаўлялі пра барадатых жанчын ды лысых мужчын. Але што наконт функцый, якія выконвае барада? Можа, гэта штосьці неймаверна важнае? Але пра што мы забыліся ў эпосе офісаў ды кавярняў? Ці гэта проста велічэзны білборд, які мусіць штосьці давесці ўсім наўкола? Але што і дакладна каму? Дазнайцеся з гэтага апошняга відэа барадатай трылогіі. Каб зразумець, адкуль міты пра бараду растуць, варта дазнацца пра некаторыя эвалюцыйныя гіпотэзы, якія намагаюцца патлумачыць, чаму у мужчын захавалася гэтае валоссе на твару. Для большасці сысуноў валасы граюць неймаверна важную, жыццёва вызначальную ролю. Гэта і сезоннае маскаванне, і кіраванне тэмпературай цела, і нават сацыяльныя сігналы. Тым не менш, у сучаснага чалавека гэтыя функцыі валасянога покрыва вельмі абсечаныя, як бы паголеныя. Мы захавалі неабходны мінімум тэрмінальнага валосся на целе. Напрыклад, валоссе галавы абараняе ад шкоднага пазафіялетавага выпраменьвання, холаду і фізічных пашкоджванняў. Удзельнічае ў тэрмарэгуляцыі і, верагодна, сігналізуе пра здароўе. Бровы і вейкі абараняюць ад бруду, а невялічкія зоны тэрмінальных валасоў могуць дапамагаць асцюдзіць цела праз выпарэнне поту, ну і гэтак далей. Але барада? Спробы знайсці нейкае практычнае значэнне тут выглядаюць крыху дзіўна. Як вам такая гіпотэза? Барада амартызуе удары кулакоў альбо прымітыўнай зброі і такім чынам дапамагае перамагчы ў бойке. That's ridiculous. Chuck Norris. Спойлер, насамрэч не дапамагае, што пацвердзілі ў даследаванні 2017 году, дзе аналізавалі прафесійныя баі. Да і сучаснае грамадства, дзе нейкія пытанні развязваюцца праз бойкі, выглядае не дужа прывабным. Да менш экзатычных меркаваных функцыяў барады можна аднесці і тэрмарэгуляцыю, асабліва ў халодных кліматычных зонах. Імаверна, у пэўных умовах такі уцяпляльнік сапраўды можа дапамагчы. Але калі б гэта было так важна, то і жанчыны б мелі бароды, амаль як красналюдкі з сусвету ведзьмара. Рэч у тым, што пошук як бы практычнага прызначэння барады выглядае як дзіўнаватая рацыяналізацыя, бо ўсякая гіпотэза тут ламаецца аб просты факт таго, што поўная барада развіваецца нават не ва ўсіх мужчын. А таму нагоду існавання барады варта шукаць у іншым месцы. Камунікацыя і сацыяльныя зносіны, што з'яўляецца даволі тыповым для другасных плоцевых прыкмет. Звычайна, такія рысы з'яўляюцца пад уплывам плоцевага палавога адбору, які можа быць як міжпалавы, так і ўнутрыпалавы. Міжпалавым мы завем той адбор, калі адзін пол абірае партнера супрацьлеглага полу праз нейкую прывабную рысу. Унутрыпалавы адбор адбываецца, калі паміж прадстаўнікамі аднаго полу ёсць канкурэнцыя за прадстаўнікоў процілежнага полу. Зразумела, што калі барада адна з самых яскравых дыморфных мужчынскіх рысаў, то яна мусіць пра штосьці сігналізаваць. Але пра што і каму? Калі б валоссе тут у нас захавалася ў выпадку міжпалавога адбору, то бок калі б у мінулым жанчыны абіралі барадатых мужчын,
то мы чакалі б сёння, што жанчыны сапраўды лічаць бароды вельмі прывабнай мужчынскай рысай. І ашалець! Старыя даследаванні паказалі, хоць невялічкую, але ўсё ж перавагу у бок барадатых твараў. Няўжо той расійскі спявак меў рацыю? У тебя есть борода, я скажу тебе да. А вось і не. Рэч у тым, што старыя даследаванні часцяком мелі праблемны дызайн. Напрыклад, жанчынам маглі прапаноўваць выбар выключна паміж малюнкам ці фотаздымкам, альбо нават тэкставым апісаннем з толькі што паголеным тварам ці доўгай поўнай барадой. Ніякіх прамежкавых станаў. А між тым, мужчыны, якія рэгулярна голяцца, большую частку свайго жыцця ходзяць з невялічкім шчаціннем. І менавіта такое шчацінне ў сучасных даследаваннях жанчыны знаходзяць найбольш прывабным. Акрамя таго, старыя даследаванні амаль заўсёды паказвалі барадатыя выявы з поўнай шчыльнай барадой, якая роўна пакрывае ўсю ніжнюю частку твару. У той час, як рэальныя бароды большасці мужчын свету выглядаюць крыху інакш. Растуць не так роўна і часцяком пакідаюць голыя месцы паміж шчокамі і вусамі ці пад ніжняй губой. І як высветлілася, гэта істотна ўплывае на меркаваную прывабнасць. Карацей, нават старыя дадзеныя былі даволі супярэчлівымі. А больш сучасныя даследаванні з больш якасным дызайнам наогул не пакідаюць сумневаў. Бароды не робяць вас больш прывабнымі ў параўнанні з лёгкім шчаціннем, якое носіць большасць мужчын, якія рэгулярна галяцца. Акрамя таго, бароды могуць успрымацца як знакі непажаданых атрыбутаў асобы. Напрыклад, калі прасіць розных людзей ацэньваць твары з бародамі, паголеныя і з невялікім шчаціннем, то высветліцца, што і мужчыны, і жанчыны успрымаюць барадатыя твары як найбольш агрэсіўныя. Жанчыны таксама адзначаюць дамінантныя рысы барадатых твараў. І калі вы думалі, што агрэсія і дамінантнасць – гэта прываблівыя рысы, то не. Яны з'яўляюцца аднымі з самых непажаданых, асабліва для доўгатэрміновых стасункаў. Таму мамчыны-дамінатары звычайна дамінуюць толькі над сваёй рукою. Падсумоўвая, усё вышэй названае, можна сказаць, што, імаверна, у нашым гістарычным мінулым асноўнай функцыяй барады было папярэджванне апанентаў, пагрозлівы сігнал, які мусіў стрымаць канфлікт паміж мужчынамі. Барада павялічвае эфектыўнасць мімічных праяў запалохвання. Яе ацэньваюць як сігнал агрэсіўнасці і статусу, звязанага з узростам. Гэта цалкам адпавядае гіпотэзе плоцевага адбору ў сярэдзіне аднаго полу. То бок барада развілася як своеасаблівы камунікатыўны сродак сярод мужчын. Прынамсі, гэтая гіпотэза мае багата доказаў у параўнанні з іншымі. Сучасныя дадзеныя пацверджваюць верагодны сцэнар такога паходжання барады. Але не выключаны і ўплыў міжпалавога адбору, бо жанчыны ў сярэднім знаходзяць шчацінне даволі прывабным. Імаверна, у ацэнцы прывабнасці таксама вялікую ролю грае культурны ўплыў, і хутчэй за ўсё гэта сведчыць пра кволую сілу міжплоцевага адбору. Бо калі ў розных частках свету жанчыны па-рознаму ацэньваюць прывабнасць барады, то гэта ніяк не можа быць універсальнай эвалюцыйнай рысай. Вось і атрымліваецца, што бароды маюць найбольш стабільнае і моцнае значэнне з гледзяшча унутрыпалавога адбору. То бок мужчыны адпускаюць валосся твару дзеля іншых мужчын. Каб паказваць дамінантнасць, пагражаць і хваліцца статусам. Амаль як у гачы відэа. У меня есть борода, и ты скажешь мне да. На шчасце, у цывілізаваным свеце пагрозы і запужвання не лічацца прымальнымі сродкамі камунікацыі сярод мужчын. Но то ў цывілізаваным свеце. Мабыць, таму большасць з нас так ці інакш, але галяць свой твар, прынамсі, раз у некалькі тыдняў. Ведаеце, хутчэй за ўсё гісторыя нашага галення пачалась амаль адначасова з гісторыяй чалавечай культуры наогул, гісторыяй нашай цывілізацыі. Таму наступнага разу, калі вы возьмеце ў рукі лязок, каб пагаліцца, паразважайце, колькі тысяч гадоў гэтай з'яве.
Дзякуй за прагляд. Насамрэч, я дужа не люблю адпускаць бараду, але з такой хуткасцю роста шчаціння, як у мяне, каб не пераўтварыцца ў своеасаблівага чубаку, мне даводзіцца галіцца амаль штодзень. Гэта стварае пэўныя складанасці, асабліва падчас мастацкіх здымак, у якіх часцяком патрэбны грым. Ось, напрыклад, ранкам я пагаліўся, каб удаваць з сябе Джокера, а ўвечары кадры ўжо сапсаваныя, шчаціннем, якое прабілася праз гэты грым. Таму, калі я цалкам занураюся ў нейкую рэч, мне даводзіцца адпускаць бараду, бо гэта ратуе, насамрэч, даволі багата часу. Уласна, падчас запісу гэтага відэа, у нас цяпер ліпень, на маім твары вось амаль 5 месяцаў без галення. Чаму так здарылася і чым я займаўся апошнія паўгады, я распавядаў у суполцы на Патрыёне і ў адмысловай тэлеграм-суполцы. Мабыць, калі будзе час, я запішу пра гэта відэа з карыснымі парадамі, каб іншыя людзі ведалі, як пазбегнуць небяспекі, з якой сутыкнулася мая сям'я. А пакуль жа я хацеў сказаць дзякуй усім, хто падтрымліваў мяне ўвесь гэты час на Патрыёне. Вашая падтрымка неймаверна каштоўная, і дзякуючы ёй я магу цяпер павярнуцца да сваёй улюбёнай працы – стварэнню адукацыйных асветніцкіх відэа. Неймаверная падзяка ўсім вам, і будзем спадзявацца, што ў будучыні я не буду трапляць ва ўмовы, дзе ў мяне не будзе часу на той, каб пазбавіцца валосся з свайго твару. Так, і, напэўна, час, калі я нарэшце скончыў монтаж гэтага відэа ўжо зусім побач з Новым годам, таму віншую вас усіх. Спадзяюся, 26-й прынясе нам значна больш добрых навінаў. Будзем захоўваць гэтыя надзеі і спадзеў на лепшае ў 26-м. Не вельмі аптымістычна, але досвед, які мы атрымалі за апошнія гады, ён такі даволі сумны. Свет сапраўды не ў самым простым стане цяпер знаходзіцца. Але я неймаверна ўдзячны вам усім, што вы застаецеся на гэтым канале, застаецеся на Смэш. Я неймаверна ўдзячны ўсім, хто падтрымлівае выхад маіх відэа на Патрыён. Дзякуй вам за гэта. І спадзяюся, што 26-й будзе радаваць усіх нас. Да пабачэння ў 26-м.